Вы слухаеце падкаст «Свабоды». Чаму Аляксандра Лукашэнкі няма ў садсетках? Хто з беларусаў зрабіў сабе імя праз садсеткі? Чаму падпісанты «Свабоды» ў Фейсбуку падтрымліваюць Парашэнку, а ВКонтакце – Зяленскага? Абмяркоўваюць журналісты Юрый Дракахруст, Жанна Новік, Ганна Соусь і спецыяліст у сацыяльных медыя Мікіта Іванов. Тэма нашай гутаркі – колькі светаў ствараюць сацыяльныя сеткі. Радыё «Свабода» апытала сваіх падпісантаў у садсетках, за каго б яны аддалі голас у другім туры прэзідэнцкіх выбараў ва ўкраіне. І вынікі атрымаліся вельмі дзіўныя, нечаканыя, якія ўражваюць кантрастам. Калі без дэталяў, то ва ВКонтакце сярод падпісантаў радыё «Свабода» 90% за Зяленскага, а ў Фейсбуку таксама 90%, але за Парашэнку. Вось чаму такая люстэркавая, фактычна адваротная карціна? Жанна? Мне здаецца, што тут все даволі зразумела, бо ў суполках у Контакце часцей за ўсё сядзяць пераважна моладзь. І для моладзі Зяленскі это ўсё ж такі такі гумарыст, шоумен, весёлы чалавек, малады палітык цяпер ужо. І неяк такая сімпатыя ўзнікае да яго, што вось, можа быць, як, напрыклад, іншых замежных краінаў, паглядзець там на тую ж Канаду, дзе маладыя палітыкі вельмі папулярныя, то і ва ўкраіне моладзь захацела ўсё ж такі бачыць не дарослага прэзідэнта, а ўсё ж такі такого маладога з вялікімі амбіцыямі. Ганна, а як вы тлумачыце? Хіба моладзь толькі ва ВКонтакце сядзіць? Здаецца, такая больш адукаваная моладзь, больш прасунутая. Яна можа і в Фейсбуку таксама сядзіць. ВКонтакце лічыцца это такая крышачку, так бы мовіць, народная сетка. А з другога боку, все ж таки, як такі кантраст вялікі. Калі б там на 10 адсоткавых пунктаў была розніца, можна патлумачыць, як кажа Жанна. А тут фактычна 90 на 90. Тут все ж трэба ўлічыць, што гэта не лёс Беларусі вырашальны, таму сімпатыі больш маладой аўдыторыі цалкам былі натуральныя на баку больш вясёлага такога кандыдата. Мне вельмі цікава было падказаць на пытанне, каб, напрыклад, галасавалі, нема ў нас пакуль кандыдата супраць Лукашэнкі, выбараў нема, і такога рэальнага кандыдата нема. Але якая была падтрымка Лукашэнкі ў гэтых сацыяльных сетках ВКонтакце, Одноклассниках, в Фейсбуку. Як, Юра, вы мяркуеце, яна як размеркавалася аўдыторыя наша свабодаўская? Якая колькасць могла бы падтрымаць Лукашэнку ў якіх садсетках? Я думаю, што якраз адносна Лукашэнкі-то наўрад ці можа быць быў такі вялікі разрыв, а потым тут бы розныя фактары працавалі. Умоўна кажучы, в Фейсбуку працаваў бы фактар хутчэй адукацыі і палітычнай пазіцыі, таму што Facebook у цэлым ён больш апазіцыйны беларускім кантэксце. А ВКонтакце ўсё роўна быў бы супраць, але ўжо па прычыне ўзросту, па прычыне таго, што мы хочам маладога. Мікіта, а як вы думаеце, а калі б у нас проста не зрабілі такога апытання ці як, а калі б дадаліся аднакласнікі? Одноклассники там не моладзь пасвіцца. А як яны бы адрэагавалі? Таму што і да тлумачэння Жанны, магчыма, я таксама не выключаю, што ўсё ж такі ВКонтакце, паколькі расійская сетка, так бы мовіць, пэўныя, скажем так, расійскія меседжы яна ўспрымае лепш, чым Facebook, і, магчыма, скажем, карыстальнікі ВКонтакце поймали месседж России, а месседж России вядомы, абы не Парашенко, толькі не Парашенко. Так у мяне пытанне все ж таки наконт одноклассников вам и пытанне наконт этого механизму. Ці не тому, что этого русские хочуць, так проголосовали ВКонтакте? Калі разглядаць ввогуле
усе сацыяльныя сеткі яны маюць нейкую сваю адрозную аўдыторыю. Калі браць канкрэтна у «Контакце» і «Аднакласнікі», то ў 2017 годзе адбылася забарона «Аднакласнікаў» і ў «Контакце» на тэрыторыі Украіны. Праз гэта абвестка ў саміх гэтых сацыяльных сетках украінская она паслабела. Людзі менш пачалі варушыцца ў такім вось украінскім свеце і больш пачалі. Ну, натуральна, што все гэтыя забароны яны выклікалі тое, што пасыходзілі украінцы сацыяльных сетак. На 50% недзе абвалілася наведвальнасць з тэрыторыі Украіны. І менш гучыць украінская абвестка, натуральна, людзі больш карыстальнікі пачынаюць пераймаць расійскую павестку, якая гучыць у расійскіх медыа, і таму гэта вось скіроўвае ў расійскіх сетках людзей больш на, ну, напэўна, іншае нейкае меркаванне адрознае ад тых людзей, які сядзяць на Facebook. Так, а ваш прагноз наконт аднакласнікаў? Вот калі б такое же пытанне ў нашай суполцы мы правялі в аднакласніках, там бы які расклад быў? Ну, не думаю, што он грунтоўна бы адрозніваўся ад у «Контакце». Думаю, большасць бы была за Зеленского. Ясна. Зараз пра крышачку іншы ввогуле сюжэт, як бы пра тое, у каго, як бы, хто ёсць в соцсетках. Вось кіраўнікі суседніх краінаў, Парашенка, Дуда, Грыбаўскайте, дэмакратычных краінаў, яны актыўныя ў соцсетках. Варта сказаць, што вельмі актыўны, скажем, быў свой час нябожчык Чавес, цяперашні Мадура, там і ён, і Гуайдо, абодва, так бы мовіць, вайна ў соцсетках ідзе. Вот. Ну, неважна, як бы, самі лідары гэта вядуць ці не самі. Урэшце рэшт, зразумела, пасля Трампа, так бы мовіць, все на другіх ролях, таму што гэта, так бы мовіць, прэзідэнт Твіттера. А вот беларускі улады, Александр Лукашенко, ён як бы в этом сэнсе сціплы. Вы памятаеце ягоную рэпліку, калі ў Расіі быў прэзідэнтам Медведзеў, і там его журналісты спыталі, а вот у вас там ёсць планшет, як вы карыстаецеся? Он кажа, не президентская эта справа, у меня вон Коля пальцем тыкае в этот планшет, а я все ж таки кіраўнік дзяржавы. Вот. Так вот, чаму беларускія ўлады, як бы мовіць, не заводят себе, і, здаецца, ніхто не там в урадзе, не заводят себе аккаунтов в социальных сетках, не разумеюць сілы сетак, ці чаму? Ганна, як вы лічыце? Ну, дзеля справядлівасці скажу, што некаторыя дзяржаўныя установы заводзяць гэтыя як бы свае аккаунты ў сацыяльных сетках, але вельмі такія неактыўныя. Вот вы згадалі пра Трампа, я недавно кнігу Боба Вудварда прачытала пра Трампа, і там вельмі шмат падрабязна распісваецца, вот як атачэнне Трампа спрабавала спыніць ягоную актыўнасць у Твіттэры, спрабавала неяк патлумачыць яму, што можа, бо ён імгненна адразу піша, імгненна рэагуе, часам не падумаўшы. Ну і гэтыя все спробы былі абсалютна беспаспяховыя, бо Трамп казаў, это мой мікрафон у свет, это як бы мой канал контакту з выбарнікамі, са светам, і як бы ён 100 разоў мацнейшы, чым як бы все іншыя доступныя мне спосабы. У меня ёсць сваё тлумачэнне, я магу, канешне, памыляцца, чаму Александр Лукашенко не карыстаецца сацыяльнымі сеткамі. Магчыма, но як бы ему все вот эти зводкі інфармацыйныя, вся патрэбная інфармацыя ў такім гатовым выглядзе прыносіцца на стол, ён гэта все вывучае. Магчыма, ён не засвоіў яшчэ ў пэўнай ступені, ну, не скажу кампутар, але магчыма, сапраўды яму гэта як бы і не трэба, бо магчыма, ён просто не ўмее гэта рабіць, як чалавек пэўнага ўзросту. Бо па тых рэпліках, якія вось пра Коліну зацікаўленасць, як бы ён выказваў, так бачна, што не надта вельмі разбіраецца, бо інакш бы там праскоквалі ў яго веды пра кампутарная пісьменнасць. Но з другого боку, прэзідэнт Украіны Парашенка, магчыма, канешне, ёсць і каманда, якая дапамагае яму выставляць пэўныя пасты ў соцсетках, але вось я бачыла, напрыклад, калі там вызвалялі Саўчынку, даўнавата ўжо было, ён там паляцеў за ёй, і з самалёту, калі яны сидзелі, значыць, ён яе просто вот, ну, фотку зрабіў і імгненна на Facebook, там на Twitter выставіў. Ну, гэта не рабіла бы ягоная там прэс-служба, гэта як бы, ну, выглядае, што чалавек сам робіць. Так што
Тут, конечно, могуць быць сапраўды такія тлумачэнні, што у Александра Лукашэнкі дастаткова іншых рычагоў дзеля таго, каб ягонае слова дайшло і яго не так клапоціць водгук гэтых людзей, як клапоціць Трампа, бо ўсё ж Трамп як бы жыве ў краіне, дзе сапраўдныя выбары. Для голас народу, магчыма, таксама не вельмі цікавяць Александра Лукашэнкі, таму яму наўпроставая сувязь, наўпроставы ўплыў, а ён бы быў, я думаю, таленавітым чалавекам у сацыяльных сетках, каб ён захацеў быць там актыўным. Так вот, ему просто гэта не патрэбна, таму што яго ёсць іншыя спосабы заставацца ва ўладзе, і гэта зусім не сімпатыя людзей. Мікіта, а як вы лічыце? То есть тут справа просто, як бы мовіць, кампутарнай непісьменнасці, ну, ўрэшце рэч, заўсёды можна знайсці кампетэнтных памочнікаў, дарадцаў, якія это будуць рабіць імгненна, і той же Трамп, напрыклад, не абавязкова, што ён сам все свае твіты піша. І, дарэчы, вот досвед суседняй краіны, скажем, той же Медведзеў, ён вельмі актыўны, ён, так бы мовіць, ему бачна все это падабаецца, ён з гэтымі гаджетамі гуляецца, а Путін не. Хотя, ну, краіна одна і тая ж, як бы улада одна і тая ж. А вот, на ваш погляд, все ж таки, вот чаму Лукашэнкі нема у інтэрнэце? Лукашэнкі нема ў інтэрнэце. Увогуле, у прынцыпе, вельмі слабыя усе беларускія медыа у сацыяльных сетках беларускіх, ну, калі казаць пра дзяржаўныя медыа. Думаю, это агульнае, мажліва, неразуменне вось падыходу такого існавання ў сацыяльных сетках, такого неўспрыняццё новых тэхналогій, нейкая кандовасць. Вось ёсць уяўленне пра тое, што ёсць канкрэтна вось гэты апарат, Савецкая Беларусь, там газета Рэспубліка, якія ўсе ўваходзяць у адміністрацыю прэзідэнта, і гэтага дастаткова. Я думаю, што існуе такое бачанне гэтай сітуацыі менавіта праз, ну, такую отсталость у светопоглядную. Ну, а может быть, это отсталость, як, скажем так, свядомая, просто не хочется, вот як по формуле Есенина, бежать за комсомолом, а неохота бегчы вот за вами. Бо вы ўсё роўна не будете за, а тады на что напруживаться? Жанна? Вот в этом сэнсе, может быть, Лукашенко, як бы, ён такі адмыслова олдскульны, і, магчыма, ў сваіх паводзінах ён больш олдскульны, чым насамрэч. Ведаеце, вось мы, калі Ганна сказала, што вось ён можа не ўмее карыстацца тэлефонам, я адразу перад вачыма усплылі гэтыя ўсе мемы, которые на беларускай прасторы у інтэрнэце з'явіліся там пра плафоны, які ён там казаў нешта пра айфоны, плафоны, ці IT-краіна. Гэта, ну, просто мне здаецца, што старэйшае пакаленне, яно думае, ну, там гэты інтэрнэт, недзе, вось ён нешта такое абстрактнае, нешта неканкрэтнае і гэтак далей. І яны не разумеюць, які ўплыў можна аказваць на людзей, карыстаючыся сацыяльнымі сеткамі і ведучы нейкія аккаунты, тым больш палітык. Напрыклад, прыклад таго ж Зяленскага паказвае, што чалавек папулярны ў Інстаграме, ён ну, вельмі лёгка можа стаць нават прэзідэнтам, і ну, мне здаецца, што это вельмі такі хорошы прыклад менавіта Зяленскага. Чаму Лукашенко не карыстаецца інтэрнэтам, не заводзіць сацыяльныя сеткі, мне здаецца, што проста, а навошта? Яго і так усе чуюць, на вялікіх размовах ён там пачынае нешта казаць. Ён не разумее проста, навошта яму весці гэтыя сацыяльныя сеткі. У яго і так ёсць падтрымка 80 заўсёды адсоткаў, гэта стабільныя яго выбарнікі. І, ну, мне здаецца, проста наша улада Беларусі, яна не бачыць сэнсу. Скажем так, для справядлівасці падтрымка 80%, она ёсць паводле Ярмошынай, а так там... Ну так, да, это, ведаеце, 80% падтрымка, это такая закавычаная, это выраз просто нейкая такая, ну, неіснуючая лічба, несапраўдная, написанная. Просто мне здаецца, што Лукашэнку, ну, сапраўды, ён не бачыць у гэтым сэнсу, не бачыць ні яго адміністрацыя таксама, ні прэс-сакратар. Навошта? Я б хацела яшчэ дадаць, вот, мне падаецца, вот, калі паглядзець на тое, як кіраўнікі дзяржаваў вядуць свае аккаунты ў сацыяльных сетках, ну, гэта все ж, хаця яны не адказваюць, але гэта все ж зваротная сувязь. Гэты пост можна каментаваць, і пад трампаўскімі пастамі там тысячы, сотні тысяч
самых розных каментароў. Александр Лукашенко вельмі даўно са звычайнымі людзьмі, нават у вёсках, куды ён прыязджае, там все падрыхтаваныя людзі стаяць. І ён вельмі даўно уже вот з самым простым чалавекам, які можа яму, з якім папярэдне не пагутарыла служба бяспекі, там якога спецыяльна не адабралі, ён даўно не размаўляе. І, магчыма, не размаўляе таму, што і крыху пабойваецца і не хоча ведаць. І тут, магчыма, это таксама свядомы выбар, бо шмат чаго можа даведацца пра сябе, калі каменты пачнуць паступаць, а камусьці трэба ж будзе мадэраваць гэтыя каменты. Юра, як вы мяркуеце, ён быў бы паспяховым вот у сацыяльных сетках, ці ён бы змог бы ён сімпатыі людзей на свой бок, вот, каб як Трамп, напрыклад? Это складанае пытанне, таму што, я не параўноўваю сябе з прэзідэнтам, але вот я бачу, адчуваю, што, напрыклад, вот стылістыка сацыяльных сетак і нават вот як бы асобных у іх відаў, напрыклад, того ж твиттера, яны вымагаюць зусім іншага стылю. Незвыклага для, вот, напрыклад, для мяне. Я в этом сэнсе, так бы мовіць, таксама не надта бегу за камсамолам, я чалавек таксама можа быць чымсьці олдскульны, чалавек, як бы такой принт журналістыкі старага добрага 20-го стагоддзя, вот, і мне это таксама складана, і я не выключаю, што менавіта таму ён туды і не ідзе, таму што ён адчувае, што як бы калі ён прызвычаіўся да 7-гадзінных прамоваў, і там ён себе можа выказаць, а ў 144 знаках, магчыма, это просто асаблівы дар. Вот, Жанна, вы ўжо сказалі, што Зеленскі такі папулярны, а Лукашенко, маўляў, вот не надта. А хто вот з беларусаў, на ваш погляд, як бы зрабіў сябе ў сацыяльных сетках? Маецца на ўвазе з некай, так бы мовіць, грамадска-палітычнай рэпутацыі, бо, зразумела, можна сказаць, улад бумага. Вот ён як бы всех пабівае, всех пакрывае як бы каўцу, але як бы, а вот калі не казаць пра шоуменаў, скажем так, пра людзей, якія ўжо зараз маюць вот некае грамадска-палітычнае вымярэнне, вот каго б вы назвалі? Мне здаецца, што адным з самых паспяховых такіх актывістаў, блогераў ўсё ж такі з'яўляецца, напэўна, Матолька, таму што яго ведаюць шмат хто. Яго на самай справе ведае шмат хто, не толькі у межах Менску, але і за межамі там, і ў рэгіёнах таксама. Просто вось вы сказалі пра ўлада бумагу і астатніх, яны ўсё ж такі выходзяць, напэўна, больш не на беларускую аўдыторыю, а яны просто блогеры у Ютубе, якія просто родам з Беларусі. Ўсё ж такі беларускага такого контенту іх вельмі мала, таму яны, напэўна, і папулярныя сталі. Таму яны і папулярныя. Але вось, як я уже сказала, мне здаецца, што самым паспяховым з'яўляецца Матолька, потому что, ведаеце, этой мемы «Матолька, помоги» і гэтак далей, як ён вядзе свае аккаунты ў сацыяльных сетках, мне здаецца, гэта даволі было паспяхова. З астатніх, я не магу такіх назваць людзей, каб яшчэ больш-менш, можа, бліж, але это даволі такое, ведаеце, таксама ўжо, напэўна, чалавек, які губляе сваю папулярнасць, і ёсць той же самы Кокобай, але яны, ён больш ведаеце, як фудхантер працуе і гэтак далей. Я бы дадала крыху з іншай сферы Андруся Горвата, які фактычна праз сацыяльныя сеткі зрабіў сабе імя, напісаў раманы, і далей, нават ён калі сыходзіў, вяртаўся ў сацыяльныя сеткі, але я назірала, напрыклад, зробіць адзін пост, адзін сказ, нічога ўжо там у тым сказе няма, а 300 лайкаў там за 10 хвілінаў, так, там ці колькі яшчэ. Таксама, які такі абсалютны феномен, нуль у сферы літаратуры, поўна такой грамадска-палітычнай з'явы. Яшчэ, канешне, не такая шырокая яго аўдыторыя, але мне падаецца, што вельмі папулярны ў пэўных колах Зміцер Дашкевіч, які просто як СМІ сабой замяняе, вот у курапацкай справе, там, і калі паглядзець ягоныя стрымы, калі ён там кожную пятніцу фактычна ён там, ці ў Курпат, калі ён гутарыць з людзьмі, пасля таго, як я там выходзіць з турмаў, то таксама вот ягоны голас можа дайсці да вельмі многіх людзей. Мікіта, а вот як бы якія маштабы папулярнасці вот названых нашымі калегамі людзей? Вот я, напрыклад, часам гляджу такога украінскага відэоблогера, такога вельмі антипарашэнкаўскага, антыаранжавага, скажем так, антирэволюционного Анатолия Шария. У него аудитория его YouTube-канала 2 миллиона человек.
Вот тыя беларускія блогеры, пра якія, блогеры, грамадскія дзеячы, Матолька, Зміцер Дашкевіч, яны неяк з гэтым сувымерны? Я бы не сказаў, што Шарый вельмі моцна мог бы ўплываць на беларускае грамадства вось настолькі ж, насколькі гэта робіць Матолька, Дашкевіч, Пальчыс, якого таксама можна згадаць як дастаткова ўплывовага блогера, які пачынаў ад ананімнасці. І цэлая спецаперацыя была праведзеная для яго деананімізацыі ў свой час. Вось, ўсё ж такі Шарыя глядзяць можа не толькі ва Ўкраіне, яшчэ ў Расіі. Пытанне замерыць уплыў на што мы хочам, калі казаць пра грамадскае жыццё, то Дашкевіч сапраўды это чалавек, па факце якому супрацьстаіць Лукашэнку у курапатах сёння, па ягоным загадзе зносіць гэтыя крыжы пастаўленыя Дашкевічам. Дашкевіч што ўвогуле такое медыа-машына, асобны медыа-праект, ён сябе вельмі грамотна, я лічу, паводзіць у сацыяльных сетках, і ягоная актыўнасць спалучаецца з канкрэтнымі дзеяннямі, таму я думаю, гэта сакрэт ягонага поспеху. І я бы не сказаў, што Шарый, напрыклад, сувымерны з Дашкевічам у беларускім кантэксце. Шарый. Мікіта, я задаў проста пытанне пра колькасць аўдыторыі. Калі канкрэтна пра колькасць аўдыторыі казаць, то з Шарыем, думаю, сувымерна няма ў Беларусі такіх блогераў менавіта ў грамадска-палітычным сектары. Да, ёсць там фуд-блогеры, хто піша пра нейкія побытавыя рэчы, вось, а ў грамадскім сектары не. Жанна, а можа вы ведаеце, які аб'ём аўдыторыі, скажем, Матолькі, якога вы менавіта назвалі, як бы агулам на ўсіх платформах? Цяжка так, канешне, падлічыць, але мне здаецца, гэта, можа, максімум 200 000 чалавек, это просто столя такая, і то я, напэўна, ўсё ж такі завышаю гэтую лічбу, бо, мне здаецца, што калісьці, калі быў папулярны твітер у Беларусі, менавіта там і выстраліў Матолька, калі ён пісаў, и там, Твиттер для этого была идеальная социальной сеткой, поразмаўляць з кімсьці, нейкія тэрміновыя навіны апублікаваць. Такая асаблівасць была сацыяльнай сеткі. І цяпер, калі Твиттер трошки памірае, мне здаецца, што ёсць праблема, Матолька перайшоў там у Фейсбук, у Інстаграме, ён такі менш папулярны, але я думаю, што яго 150-200 000 чалавек, і это даволі мала. Ўсё ж такі, як мне здаецца. А вот, дарэчы, вы уже таксама пачалі эту гаворку, так бы мовіць, в інфармацыйным сэнсе, в сэнсе сацыяльных сетак, месенджераў, скажем так, што зараз носяць, што зараз модна? Вот вы ўжо сказалі, што там Твиттер адыходзіць. Некалькі гадоў таму яшчэ як бы жыў, быў, цараваў, ЖЖ, все, мёртвы няма, як я не ведаю, як пейджеры. В свой час так ЖЖ памёр. А вот як вы думаеце, зараз хто самы модны, што самае моднае там, я не ведаю, Інстаграм, Тік-Ток, і сярод каго? І памрут ли, скажем, наш, магчыма, мы будзем казаць, стары добры Фейсбук, а вот спасцігне яго лёс, магчыма, ЖЖ. Жанна. Мне здаецца, што, канешне, сеткай нумар 1 у Беларусі з'яўляецца Інстаграм, і гэта, уся статыстыка кажа таксама пацвярджэнне гэтаму. Потым ідзе ВК, таму што, з майго вопыту, там размовы з маладымі людзьмі, якія маладзейшыя за мяне, яны карыстаюцца ўсе ВК. І гэта дзіўна даволі, таму што мне здавалася, што маладое пакаленне не будзе карыстацца гэтай сацыяльнай сеткай, якая там узнікла ў пачатку 2000-х, мысліць, я ўжо дакладна не памятаю, і, мне здавалася, яны перайдуць у Інстаграм, але не, на самай справе моладзь там да 20 гадоў яна карыстаецца і любіць нават ВК. Для некаторых Інстаграм, занадта, напэўна, перанасычаны просто прыгожымі фоткамі. Некаторыя любяць прастату, і, такой вот, для іх вельмі звычны менавіта свет ВК.
Пасля інстаграма, мне здаецца, як такі хіпстарскі трохі прадукт, гэта Тэлеграм, дзе людзі ён не такі папулярны, канешне, як ВК, далёка не папулярны, як ВК, але мне здаецца, што ў Тэлеграме менавіта сядзяць тыя людзі, якім патрэбна сціслая, дакладная, тэрміновая ў некаторых выпадках інфармацыя, якія падпісаны на канкрэтныя паблікі і чытаюць там дайджесты якісь там па тэхналогіям новым па дызайне, як, напрыклад, я читаю просто падпісаная на розныя там суполкі, дзе дайджест якіхсьці навінаў коротенька, вось я і магу там падборку якіхсьці вельмі важных там новых сервісаў якіх-небудзь па дызайну і чагось яшчэ прачытаць. Твиттер, мне здаецца, яго час сышоў даўно, напэўна, ўжо гады 1,5 назад, можа нават 2, і напэўна яго будзе чакаць лёс ўсё ж такі як ЖЖ, і якісьці час ён просто, напэўна, застанецца на такім мінімальным узроўні карыстання у Беларусі. Да, ўсё ж такі за мяжой ён даволі папулярны яшчэ, але мне здаецца, што ў нас яго час ужо прайшоў. Ганна, это все ж таки Жанна казала со свайго, як бы мовіць, узроставага гледзяща в асноўным. Жанна прафесіянал у сацыяльных сетках. Але варта сказаць, што вот мы ўжо зараз бачым, што, напрыклад, нават старэйшае пакаленне, яно таксама падключаецца не проста к інтэрнету, але к сацыяльным сеткам. І там старыя бабулькі, скажем, в одноклассниках, так сказать, обменьваюцца какими-то сваімі думкамі, сваімі. І, дарэчы, в 17-м годзе падчас антыдармаедскіх пратэстаў мы бачылі, як і ў Беларусі, так бы мовіць, твиттер-рэвалюцыя, не твиттер-рэвалюцыя, но як сацыяльныя сеткі, прычым менавіта ВК і аднакласнікі працавалі як механізм мабілізацыі. А вось на ваш погляд, вот старэйшае пакаленне, яно так хутка адыдзе ад вот этих звыклых для яго сацыяльных сетак, як, вот, скажем, моладзь, пра якую зараз нам распавядала Жанна? Я думаю, тут залежыць ад іх ад іх пісьменнасці, такой тэхналагічнай. Збольшага людзі туды старэйшага ўзросту пераходзяць пад уплывам дзяцей. Моя маці, напрыклад, пайшла на Facebook, на аднакласніках ёсць, але там яна як бы толькі зарэгістраваная. Але на Фейсбуку яна актыўна жыве, бо я ёй дапамагла зарэгістравацца, показала, як гэта працуе, показала, як вот першых там можна зафрэндзіць сяброў, далей яна гэта робіць все сама. Тут залежыць, па-першае, все стареюць, і вот ужо такое больш прасунутае тэхналагічнае пакаленне будзе старэць таксама, і таксама будзе мяняцца структура сацыяльных сетак, я так разумею. Хаця, конечно, я вот параўнальна з Мікітам, параўнальна з Жаннай, я невялікі эксперт якраз вось у гэтых сферах, яны лепш бы акрэслілі, бо моя сфера цікаўнасці, хоць я зарэгістраваная шмат дзе, але ў асноўным у Фейсбуку, таму я не магу ацэніць гэта вельмі дакладна. Але я думаю, што гэта будзе мяняцца з гадамі, якія праходзяць. І 2 гады, можа, гэта вялікая дата, а вот праз 10 гадоў, хто ведае, Фейсбук ператворыцца ў аднакласнікі. Это так. Я хотела просто сказаць наконт Фейсбук ператворыцца ў аднакласнікі. Ён ужо ператвараецца ў аднакласнікі, таму што калісьці яшчэ моладзь рэгістравалася ў Фейсбуку як, такая вот сацыяльная сетка, якая там, вось моладзь толькі збіраецца. І вось здавалася вельмі моладзевай сацыяльнай сеткай Фейсбук. Але цяпер, калі паглядзець, напрыклад, нават сярод маіх сяброў, сярэдні ўзрост, мне там 26 гадоў, але маім знаёмым там 10, 30, 35 гадоў. Гэта сярэдні ўзрост маіх менавіта сяброў. Большасць з іх это, напэўна, больш за 40 гадоў. І Facebook, ён сапраўды старэе проста, і некаторыя кажуць, што это другія аднакласнікі ўжо цяпер. Жанна, можна я вас запытаюся, калі можна, такое прыватнае пытанне. Ясна, што вы ў кожнай сетцы працуеце, якая ўсё ж сацыяльная сетка ваша улюблёная? Ох, это вельмі складанае пытанне, таму што ў мяне ўсё ж такі няма улюбёнай сацыяльнай сеткі, таму што для мяне сацыяльныя сеткі гэта ўсё ж такі праца ў якосці ступені. І мне больш падабаецца, я б так сказала, гэта Інстаграм, і цяпер як новая сацыяльная сетка гэта TikTok, таму што там можна знайсці тое, чаго не знойдзеш у іншых сацыяльных сетках, і гэта вельмі круто. Некаторыя кажуць, што, канешне, TikTok гэта для трошкі такіх вельмі недалёгкіх, напэўна, людзей, вельмі такіх простых, але мне здаецца, што TikTok гэта месца, дзе з вялікім патэнцыялам і з вельмі цікавым кантэнтам.
А у вас, Микита, ёсць улюбёная сацыяльная сетка? Моя улюбёная сацыяльная сетка – гэта Twitter. Я ў нейкай ступені рэтраград па сённяшніх мерках. Чаму з'явіўся TikTok папулярным стаў? Чаму сторы з'явіліся? Таму што камеры мабільных тэлефонаў сталі больш дасканалымі, інтэрнэт-спалучэнне стала больш дасканалым, таму тэкставыя сацыяльныя сеткі яны адыходзяць паступова, і такія візуальна арыентаваныя ачоліваюць вось гэты рэйтынг. І любая сетка, якая будзе прыстасоўвацца да гэтага, яна будзе да сучаснасці, да сучасных тэхналогіяў, яна будзе перамагаць. Гэта быў падкаст «Свабоды». З вамі былі журналісты Юрый Дракахруст, Жанна Новік, Ганна Соусь і спецыяліст у сацыяльных медыя Мікіта Іванов.